Сказочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі хлопчики і дівчинки. З вами Усмішка і час казки. Кусь-кусяндра. Аднойчы ў пакоі з'явілася кусяндра. Яна ніяк не магла ўспомніць, як тут апынулася, і гэта яе вельмі раззлавала. Свет навокал здаваўся надта вялікім, халодным, цвёрдым і ціхім. Кусяндра лупцанула па падлозе і ўбачыла, што мае лапы з кіпцюрамі. Потым адным махам раскідала рэчы побач і заўважыла, што мае доўгі хвост. А калі яна разявіла рот і рыкнула, каб пачуць свой голас, то зразумела, што мае вострыя зубы. Нешта паблізу зашамацела, кусяндра падскочыла туды і кусь! Папяровы пакет быў разарваны напалам. Адразу ж выявілася, што яна кусь-кусяндра. Здавалася б, з такімі зубамі і такімі кіпцюрамі і такім хвастом павінна быць весела. Кусяндра скамячыла рэшткі паперы, раскідала іх ва ўсе бакі, потым кінулася на гумовы мяч і кусь! Зрабіла з яго паласаты блін. Але ёй не стала лепей. Наадварот, яна злавалася яшчэ больш і нават не ведала чаму. Поўсць у яе ўздыбілася. Раптам зверху хтосьці чмыхнуў. На шафе сядзеў пухнаты звер і глядзеў на кусяндру. «Ты хто такі?» – спытала кусь-кусяндра. «Я кот», – паважна адказаў той. «Вой, бачу, што ў цябе таксама ёсць хвост, кіпцюры ды зубы. Няўжо мы адной пароды?» «Не, ну якая ж цябе котка, гойсаеш тут, нібы шалёная, месца сабе не знойдзеш. А коцікам усюды ўтульна, і ў торбе, і ў кошыку, і асабліва ў скрынцы. Мне патрэбна сваё месца», – зразумела кусяндра. «Як твая скрынка? А яна робіць тук-тук?» «Навошта?» – здзівіўся кот. «Гэта ж не гадзіннік?» Кусь-кусяндра пачала шукаць. Яна скокнула ў кошык з цацкамі, але там ёй не спадабалася. І яна вываліла ўсё на падлогу. Потым залезла на крэсла, але там было занадта цвёрда, і яна перакуліла яго дагары нагамі.
Потым зазірнула ў шуфлядку. Але там прыкра шамацелі часопісы, і яна зрабіла з іх ашмотце. Для Кусяндры не было месца. Яе распірала ад злосці так, што яна рабілася ўсё большай. Большай за тумбачку, большай за канапу, нават большай за шафу. Цяпер Кусяндра магла разбурыць цэлы пакой, магла праглынуць кота. Хоць той спакойна ляжаў, і бадай нічога на свеце не магло яго напалохаць. Кусяндра зашипела, завуркатала, зарыкала. Кусь! І схапіла зубамі гадзіннік, бо ён выдаваў гукі цік-так, а не тук-тук. Кусяндра натапырыла вушы. Тук-тук. Адкуль гэта чуваць? Тук-тук. Якія знаёмыя гукі. Кусяндра агледзелася і заўважыла ў куце дзіўны цень. Яна нырнула туды, скруцілася абаранкам і... Кася расплюшчыла вочы. Дзяўчынка ці то спала, ці то знаходзілася ў забыцці, а калі ачулася, то ўбачыла страшэнны беспарадак у пакоі. І на душы было так брыдка, нібы ўсё гэта учыніла яна сама. Кася хацела нешта зрабіць, але не паспела. Грукнулі дзверы. Гэта мама вярнулася з крамы. Яе вочы зрабіліся вялізнымі, потым бровы сунуліся да пераносся, але хутка яна выдыхнула і правяла рукой, нібыта супакоіла кагосьці ўнутры сябе. «Што здарылася?» – спытала мама. «Я не ведаю», – выкрыкнула Кася. «Тут усё зламана і раскідана». «Не, што здарылася з табой?» Кася моўчкі пакруціла галавой. Тады мама падышла і прысела перад ёй на кукішкі. «Проста скажы, што ты адчуваеш? Вось зараз». Дачка мімаволі прыслухалася, нават перастала дыхаць. А ўнутры быццам хтосьці скроб кіпцюрамі і грыз зубамі і лупіў доўгім хвастом. «Кусь!» «Я злюсь!» – выгукнула Кася, і з яе вачэй пырснулі слёзы. «Я злуюся, хоць гэта і дрэнна. Мне сказалі, што так не трэба рабіць, бо за злымі дзяўчынкамі ніхто не сябруе. Таму я паспрабавала, праўда, паспрабавала. Выгнала сваю злосць, выпхнула яе з самой сябе. Толькі вось што яна нарабіла. А потым усё адно вярнулася». «Ох», – уздыхнула мама, – «а чаму ж ты разлавалася?» «Хлопчык, з якім я гуляла, паламаў маю цацку. Не выпадкова, а знарок». «А хто табе сказаў, што злавацца дрэнна?» «Тая цёця, што з ім была». «Зразумела», – кіўнула мама. «Можа, ты проста
не тое сябе выціснула. Трэба было прагнаць нос, альбо вушы, альбо пальцы на нагах. І Кася ўявіла, як пальцы разбягаюцца па пакоі, і здзівілася. А іх завошта? Яны мне патрэбныя. Ну, навошта тады выганяць злосць? Гэта такая ж часцінка цябе, і без яе ты не ты. І я таксама не я. Без злосці не бывае радасці, як без ночы не бывае дня. Прыбяры адно, і наступіць змрок. Такая шчырасць ад галавы да самых пят. Ведаеш, ува мне таксама жыве нешта зубастае. Часам я выпускаю яго, і тады вельмі злуюся, але часцей слухаю. І мы спрабуем дамовіцца. І ў гэтым няма нічога дрэннага. Але глядзі, што яна зрабіла. Кася паказала на пакой. Вось толькі не дарабіла. Раз усё адно прыбіраць, тык давай за яе скончым, сказала мама. Мама падняла з падлогі абрыўкі часопіса, падрала іх на дробныя шматкі і кінула ўгару. Пасыпаўся рознакаляровы дождж. Яго спрабавалі злавіць маленькія рукі і мяккія лапы. Кася адчула, як знутры яе казыча штосьці, такое цёплае, пухнатае. І яно ўжо не рыкае, а ціхутка варкоча. Мне не падабаецца, калі псуюць мае цацкі, заявіла яна і выцерла шчокі. Не буду гуляць з тым хлопчыкам. Ну, ці буду, але няхай ён больш нічога не ломіць. Вось гэта іншая справа, моя Касяндра, усміхнулася мама. А зараз пойдзем і возьмем пыласос. Яны пайшлі разам, і нешта грэла іх зусім побач, сэрцам падмерныя гукі. Тук-тук, тук-тук. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!